Аркадь Куляшоў. Балада аб 4 залужніках. Іх вядуць па жытняй сцяжынцы 4 пад канвоем 100. 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі у падвал халодны гоняць цётку. Сястру мінае, а мінай. Гэта бацька іх родны. Бацька родны мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай, па ўсіх былых сельсаветах. Клеюць новыя, загад суровы, са слупоў, са сцен аканіцаў, пагражаюць, мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на мінаевай хаце. І клеце. А не з'явіцца, расстраляны будуць заўтра заложнікі. Дзеці. У чаканні смяротнага часу ў падвале дзеці мінае. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за краты? За якімі сонца і неба? А ці скора нас вызваліць татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам дзіцятка волю дасць. І мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Ціна цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцяшае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду. Пра лёсах суровы. Не павінен ведаць нічога, толькі меншы. Сын 3гадовы. Вы нічога яму не кажыце. Навучае дзяцей, мінае. Сын у сне гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому. У астрожнай, трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка! Забыў нас, пакінуў. Спі, засні, суцяшае кабета. Спі, сынок, не твая гэта справа, спі. Наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага праву. Ноч праходзіць, сонца ўзыходзіць, заспявалі жаўранкі ў поле. Іх выводзяць салдаты за краты. Хлопчык рады сонцу і волі. Іх салдат да сцяны прыстаўляе, цаліць кату льняныя галовы. Пачынае сына мінае. Стрэл! Упаў хлапчук 3гадовы. Каты зноў пісталет узнімае. На сцяне заложніках. Вось і ўсё. Перад бацькам мінаем, станьце ўсе бацькі на калені.